Дзяржаўная установа адукацыі, маладзечанская сярэдняя школа нумар 1 імя Янкі Купалы. Мандры Карына, вучаніца 5 В класа. Олег Саўтук, сучасніца. Вейкі крышачку подвядзе, успаміны дома пакіне. Каралеўнай па вуліцы ідзе, сярод лютаўскай стыні. Пад абцасікам тае сняжок. Нехта ж трапіць пад гэты абцасік, а кароўкі чакаюць ужо, бо даіць трэба строга па часе. Не такі там парадак і лад, як у нашых артыкулах шпаркіх. Ферма фермай заўжды была, а даярка даяркай. Вочы сінія п'юць сіняву, і на вусы зара ліецца. Яна горда нясе главу, яна можа ўзляцець, здаецца. Ды не пусціць зямляне на міг. Без такіх бы зямля прапала. Цалаваць на руках тваіх трэба кожны натруджаны пальчык. Янка Брыль, маці. Свае худыя, так мала у жыцці цалаваныя рукі яна трымала мазалямі да мазалёў. Шаптала свае зусім новыя словы малітвы. І ў ранішнім святле роднага сонца ясным быў яе твар, хоць па машынах міжвольна каціліся слёзы. Яна і тут не думала пра сябе. Дзе ён, яе Васілёк? Чаму не вярнуўся? Як добра, Божа ласкавы, што ён не прыйшоў, не прыбег нават і на пажар роднай хаты. Відаць, далёка ўжо недзе сынок. Відаць, адкапалі такі яны за заромкам свае кулямёты. Дзе яны? Уладзік і Сцяпан. Хавай іх, Божа, усіх трох адкуль. Дай яму бачыць матчыну магілу. І тут душа яе вярталася да гэтай, да чужых сыноў, з якімі так моцна зрадніла доля. Яна чула іх крокі, шорханне босых ног па жвіры, чула і цяжкае дыханне. Яна аддала ім усё, што магла, а тут нават не азірнешся. І яна рабіла адное, яшчэ як мама вучыла, малілася і за сваіх сыноў, і за чужых, і за сябе. Маці не ведала, хто яна, не думала аб тым, што не з адным толькі жахам глядзяць на іх паход сустрэчнае, што вобраз яе засядзе ў сэрцы многіх мужчын горкім, няўмольным дакорам, што вочы і рукі яе будуць успамінаць нават дужыя людзі, выганяючы з душы апошні страх перад начной партызанскай атакай.